дзень. Падатак на дармаедства не будуць спаганяць до конца году, але сам дэкрэт нумар 3 не скасуюць. Ці спыняцца пратэсты, ці ўзрастуць рэпрэсіі, што далей будзе ў курапатах. Пра гэта ў сённяшняй зоне свабоды. Першая перамога ці хітрыкі ўладаў, ці зменшыцца пратэсная хваля. Тэледыскрэдытацыя, званок сябру, як жалезам па шклу. Курапацкі чын, абарона мёртвых і жывых. Пра гэта ў перадачу, якой удзельнічаюць у празе мой калега Юрый Дракахруст, а ў Менску Александра Дынько і Віталь Цыганкоў. Таксама ў сённяшняй праграме. Экс-кандыдат на прэзідэнта Андрей Саннікаў пра спрыяльную сітуацыю для пераменаў. Людзі разумеюць, што без змены рэжыму, без змены сітуацыі ў Беларусі нічога не адбудзецца, нават калі скасуюць гэты дэкрэт. Таму я кажу, сітуацыя спрыяльная. Я больш сказаў, сітуацыя сёння рэвалюцыйная. Былы прэзідэнт Кыргызстану Курманбек Бакиев пра абставіны уцёка ў Беларусь і жонку недармаедку. Мы на шее у государства Беларуси не сидим. И за тунеядство тоже не платят, супруга работает. Александр Лукашенко загадаў не спаганяць падатак на дармаедства до конца году. Але сам дэкрэт нумар 3 о папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства адмяняць не стануць. Александра, найперш у меня пытанне ў Менск. Чаму Александр Лукашенко прыпыніў дзеянне дэкрэтаў, адклаў яго выкананне до конца гэтага году? Ваша версія? Ведаеце, у мяне дзве версіі. Адна мне падабаецца, другая не. Першая версія, я вельмі спадзяюся, што ўлада ўсё ж такі пачула людзей і сапраўды пачала аналізаваць, у якім цяжкім эканамічным становішчы яны апынуліся. Бо дэкрэтам былі пакрыўджаны ад 440 до 470 тысяч чалавек. І калі чыноўнікі сталі ладзіць вось гэтыя прыёмы грамадскія, калі да іх цугам пацягнуліся людзі, якія сталі распавядаць ім пра цяжкую сваю эканамічную сітуацыю, што іх сапраўды яны не могуць знайсці гэтыя 360 рублёў, каб заплаціць гэты падатак, я вельмі спадзяюся, што ўлада проста прыйшла ў прытомнасць. Ну і другая версія, якая падабаецца мне менш нашмат, гэта тое, што проста напалохаліся пратэстаў. Ніхто не чакаў, што людзі самаарганізуюцца, што гэта людзі не палітычна матываваныя, што гэта людзі, якія ніколі не выходзілі на пратэставыя мітынгі, але яны выйдуць у цэнтр горада і будуць патрабаваць таго, каб улада сышла. І гэта ўладу напалохала, і яна вырашыла прыпыніць усё ж такі дзеянне гэтага дэкрэту. Ось кажуць, што Александр Лукашенко вельмі рэдка, амаль не адмяняе свае рашэнні, але гэтым разам прыпыніў, але не скасаваў. Юрыя, вось чым дзеянне Александра Лукашэнкі у гэтым дэкрэце, у справе гэтага дэкрэта адрозніваюцца ці падобныя на дзеянні кіраўнікоў іншых краінах у падобных сітуацыях? Надо сказаць, што яны даволі падобныя. Вось літаральна за апошнія пару гадоў падобныя сітуацыі адбываліся прынамсі ў Казахстане і ў Арменіі. В Казахстане людзі пратэставалі супраць паправак у зямельнае заканадаўства, а ў Арменіі наконт падвышэння тарифаў на электрычнасць. Вельмі падобна, як у Беларусі. І варта сказаць, што і там былі вельмі вострыя пратэсты, масавыя. Таксама, як вот Александра казала, як бы просты народ, што называецца, выйшаў на вуліцы. І там улады пайшлі на саступкі. Прычым вельмі падобна так, вот, як Лукашенко. Это не тое, што там Назарбаев ці Сарксян сказаў, нет, вот мы просто скасовываем. Придумалі нейкае пераасэнсаванне, пераінтэрпрэтацыю, але сутнасць была тое, што вось гэта было спынена. І тое, што яны пайшлі фактычна на саступкі тым, хто пратэставаў. Варта сказаць, што, скажем, спадар Назарбаев не менш круты аўтарытарый, чым Александр Лукашенко, але, як той казаў, і на старуху бывае праруха. Віталь Цыганкова, і пытанне тое самае ў мяне да вас, но вось чаму прыпыніў, не скасаваў, ці ўдалося ўладзе захаваць твар у гэтай сітуацыі, у выпадку з гэтым непапулярным дэкрэтам? Ну, думаю, улада будзе інтэрпрэтаваць на гэта так, што ўдалося, бо сапраўды адмяніць дэкрэт, і гэта было б тое самае згубіць твар, прызнаць сваю паразу, тым больш адмяніць зараз, гэта проста відавочна людзі рабілі высновы, што ўлада адмяніла дэкрэт пад уплывам акцыяў пратэсту.
на гэта ўлада пайсці не магла, і не сам Александр Лукашенко, а сама сістэма ўлады ўспрыняла б гэта відавочна як сваю паразу і як, ну, скажем, вельмі акт, які спрыяе нестабільнасці. Таму яны скасавалі дзеянні, і з пункту гледжання дзяржаўных, скажем, прапагандыстаў гэта будзе выглядаць так, што ўлада прыслухалася да дзеянняў людзей, прызнала часткова свае памылкі. Мы можам назіраць, як апошнія дні на праграмах беларускага тэлебачання, ў ток-шоу і чыноўнікі, і дзяржаўныя прапагандысты, маюцца на ўвазе там палітолагі, прыбліжаныя да ўлады, весь час зацята, проста і жорстка крытыкавалі гэты дэкрэт, пры гэтым умудрыўшыся не называць ягонага аўтара Александра Лукашенко, але крытыкавалі нейкіх абстрактных чыноўнікаў, якія не разумеюць народ. І, напэўна, мне здаецца, яны нават уже мелі нейкую інфармацыю сваю унутраную, што адбудзецца такое рашэнне, якое мы зараз абмяркоўваем. То бок рыхтавалі грамадскую думку да таго, што дэкрэт у нейкай форме будзе падкарэктаваны ці прыпынены часова. І ўлада да таго ж мае нейкі час паглядзець, як будуць далей развівацца пратэсты, пра гэта мы яшчэ пагаворым, і як будзе рэакцыя грамадства на такой вось часовы крок прыпынення. Ці грамадства гэта праглыне і задаволіцца, ці все-таки гэты крок зусім не спыніць акцыі пратэсту. Ну і давайте цяпер згадаем пра тое, што папярэднічала гэтаму рашэнню. У мінулую нядзелю акцыя пратэсту супраць дэкрэту аб дармаедах адбылася ў Берасці. Нагадаем, як праходзіў берасцейскі пратэст. Избегать провокаций, потому что к нам поступила информация, что сегодня такие... Мы вас приглашаем всех в зал, пожалуйста. Почему мы должны отдавать свои деньги, которые мы наживаем тяжким трудом, чуть ли не потом и кровью, отдавать его государству, которое расходует его по своему усмотрению и с нами не считается? Нет зарплаты, есть налог, депутату в кошелек! Нет зарплаты, есть налог, депутату в кошелек! Іншие чекают их на сопротивление Баку. Ну, я считаю, что это здорово. Люди объединяются, готовы сказать «нет» тому, что творится у нас. Я думаю, это здорово. Потому что если мы сегодня уступим, завтра придумают что-нибудь новое. Важно показать, что мы готовы бороться за всех нас. Акцыя ў мінулую нядзелю ў Берасці працягнула эстафету пратэстаў, якія пачаліся ў Менску 17 лютага, потым ахапілі Гомель, Магілёў, Віцебск і іншыя гарады Беларусі. Александра, ці можна сказаць, што пратэсты да сённяшняга дня ўзмацняліся, нарасталі, ці адно пашыралася іх геаграфія? Калі меркаваць па колькасці, то ў Берасці выйшла прыблізна столькі самы чалавек, колькі ў Віцебску, можа быць трохі менш, чым у Менску. І гэта значнае пашырэнне геаграфіі. Шмат хто, дарэчы, звяртаў увагу, што не чакалі людзі, што ў Берасці, такім абсолютна заходнім горадзе, ад якога не чакалі такіх масавых, так скажам, пратэстаў, людзі ўсё ж такі выйшлі. І зноў жа падкрэслю, што гэта пратэсты фактычна самаарганізаваныя. Апазіцыя не так, альбо лідары грамадскія не так актыўна удзельнічалі ў іх. Я гэта магла назіраць на свае вочы, што людзі былі здольныя самаарганізавацца, людзі былі здольныя абмяркоўваць свае праблемы паміж сабой, сфармуляваць гэтыя праблемы. І, канешне, гэта новы нейкі ўзровень пратэсных акцый, да якіх мы вельмі нязвыклыя. І маё пытанне яшчэ раз цяпер у Менск да Віталя Цыганкова. Віталь, вось які ваш прагноз, ці працягнуцца надалей пратэсты шырокія па ўсёй краіне? Ну, менавіта цяжкае пытанне. Давайте я маленькі гістарычны экскурс зраблю у не такую далёкую гісторыю. 2011 год,
калі з'явіліся нечакана для многіх з ніадкуль пратэсты так званыя маўклівыя, калі людзі хлопалі проста і гэтым выражалі свой пратэст. Тады лідары апазіцыі пераважна сидзелі па турмах альбо былі пад крымінальнымі справамі пасля плошчы 10-го года. І гэта таксама ўзнікла ніадкуль, прытым першы раз прыйшло некалькі дзесяткаў чалавек, потым некалькі сотняў, а потым ужо некалькі тысячаў. І ўлада проста захвалявалася, што гэта можа набыць такі вось, ну, скажем, як кола, як снежны ком, і яна проста пачала хапаць людзей за тое, што яны стаялі альбо проста хлопалі дастаткова жорстка, і на гэтым все спынілася. Цяпер зусім іншая сітуацыя. Улада спалучае нейкія такія гібрыдныя метады, я б сказаў. З аднаго боку пачаліся нейкія затрыманні, штрафы, і гэта ў берасці мы ўжо бачылі, і актывістаў, якія удзельнічалі ў гэтых акцыях. Як это паўплывае на большасць людзей, якія, скажем, не палітычныя актывісты. Некаторыя з іх, канешне, задаволяцца проста цяперашнім рашэннем улады не спаганяць гэты збор, гэты падатак. Для іх это было максімум, што яны хацелі, і, магчыма, нейкая частка сапраўды ўжо не выйдзе. Но, але другія людзі кажуць, што мы выходзім, бо это дэкрэт дармаедскі, это апошняя капля. Яны незадаволены ўсёй сацыяльна-эканамічнай палітыкай, і яны хочуць выліць, працягнуць сваё нездавальненне далей, тым больш, што дэкрэт, в прынцыпе, не адменены. Я думаю, зараз палітычныя актывісты, лідары партыі будуць заклікаць. Мы ўжо бачым такія рэакцыі, што прызначаны на 15-25 сакавіка акцыі не адменены. Будуць заклікаць, будуць тлумачыць людзям, што галоўнае гэта выразіць пратэст супраць усёй сацыяльна-эканамічнай палітыкі. Так што, ну, я б сказаў, напэўна, нарастання снежнага кома ўжо не будзе. Паколькі все-таки частка праблемы з пункту гледжання так званых простых людзей яна знята. Але все-таки пэўныя людзі на гэтыя, пэўная частка людзей на гэтай акцыі прыйдзе наўрад ці меншая, чым была папярэдняй акцыі. А Юра, ці вы згодны з Віталём, што снежнага кому гэтым разам не будзе, бо дэкрэт прыпынены, але дабрабыт не палепшаны, камунальныя услугі працягваюцца, цэны на іх падвышацца. Будзе ці не будзе снежны ком? Ведаеце, я хутчэй згодны з тым, што не будзе. І прычым, як бы тут для мяне асноўным матывам з'яўляецца аналогія, міжнародная аналогія. Я вось уже прыводзіў прыклады далёкіх і блізкіх краін, калі вот пратэст быў сфокусаваны ўсё ж такі на пэўнай адной праблеме, а ён Беларусі быў відавочна сфокусаваны так. На гэты дэкрэт як бы накруцілася насамрэч шмат што. І камунальныя тарыфы, і беспрацоўе, і падвышэнне пенсійнага ўзросту, але вот фокусам стаў менавіта ён. І калі ён як бы выпадае, то ўсё ж такі значная частка, прынамсі значная частка гэтага імпэту, яна сыходзіць, як то было, вот, скажем, і ў Арменіі, і ў Казахстане. Хаця гэта не значыць, што ён знікне назаўжды. Зараз ўсё ж такі вельмі шмат залежыць ад таго, што будзе 15-го, што будзе 25 сакавіка, таму што вот я мяркую, што вот этая, ну, як бы народная энергія, дэманстрацыя людзьмі, што яны, так сказаць, дамагаюцца таго, каб людзьмі звацца, я не думаю, што это сыдзе проста вось песок. Ну, вось ці набыла гэтая народная энергія сёлетні сацыяльны пратэст у Беларусі палітычнае вымярэнне, ці могуць яны ператварыцца ў пратэсты супраць улады як такое, а не толькі супраць пэўнага рашэння гэтай улады. Вось меркаванне экс-кандыдата ў прэзідэнта Беларусі, лідара грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Андрэя Саннікава. Рэжыма Лукашэнкі ўжо б не існавала, калі б не знешняя падтрымка. І ведаем, як ён гуляе паміж Расіяй і Захадам, паміж Расіяй і Еўропай, можна сказаць. І вось сёння яшчэ больш спрыяльная ситуация для пераменаў, чым у 2010 годзе. Таму што эканоміка ляснулася, можна гэта казаць. Людзі не проста расчараваныя. Людзі пратэстуюць, таму што яны ўжо не ўспрымаюць гэты рэжым. Людзі не могуць бачыць. Заўважце, што быццам бы вось такім першапрычынай быў дэкрэт номер 3 супраць дармаедаў. Але ж адразу людзі пачалі казаць сыходзь, баста, хопіць. Адразу пачаліся, накірунак быў заданы палітычны. То бок людзі разумеюць, што без
змены рэжыму, без змены сітуацыі ў Беларусі нічога не адбудзецца, нават калі скасуюць гэты дэкрэт. Таму я кажу, сітуацыі спрыялі. Я больш сказаў, сітуацыя сёння рэвалюцыйная. Александра, ці згодны вы з меркаваннем Андрэя Саннікава? Ці сацыяльны пратэст ужо ператварыўся ў палітычны? Ну, я якраз такі лічу, і ўжо, відаць, таксама і сама казала пра тое, што гэты сацыяльны пратэст амаль адразу стаў палітычным, бо заклік да ўладаў сыходзіць і наўпрост заклік Лукашенка сыходзіць. Ён прагучаў на самай першай акцыі у Менску, гэта ў прысутнасці палітычных лідараў Мікалая Статкевіча, але і ў Віцебску, дзе гэтых палітычных лідараў не было, гэтыя такія самыя заклікі гучалі. Таму, безумоўна, гэтыя ўсе пратэсты, яны мелі палітычнае адценне, ці будуць яны працягвацца, мы яшчэ пабачым далей. Але я хацела б сказаць, што тут вельмі шмат якраз будзе цяпер залежаць ад іншых лідараў і ад тых, якія з'явіліся падчас гэтых пратэстаў, такіх народных, якіх гэтая народная маса выштурхнула наверх, ці як яны будуць працаваць далей з гэтым народным незадавальненнем, ці яны будуць акумуляваць яго пэўныя палітычныя патрабаванні да дзеючай улады. Так што пабачым, чым гэта ўсё скончыцца. Мы згадалі ўжо масавы пратэст у Берасці, і ўпершыню вось у гісторыі гэтых пратэстаў пачаліся рэпрэсіі, пачалі затрымліваць лідараў пратэстаў. Але пасля гэтага ўлады ўсё ж пайшлі на саступкі. Ці можна казаць пра канец лібералізацыі? Ці яшчэ не? Не думаю. Мне так не здаецца. Урэшце рэшт, гэта адзін, фактычна адзін эпізод, хаця варта сказаць, што рэпрэсіі пасля Берасця сталі адбывацца заднім лікам, прынамсі і ў Віцебску, то есть тых людзей, якія выходзілі на папярэднія маршы недармаедаў, іх ужо пачалі прыцягваць да адказнасці. Але з іншага боку ёсць пэўная, можна сказаць, нелагічнасць. Вот улада пачала рэпрэсіі, як бы замахнулась, і тут же все адмяніла. Тут же пайшла насустрач тым патрабаванням, супраць якіх яна стала ўжываць рэпрэсіі. Я не выключаю, што ці гэта, магчыма, нейкія супярэчнасці ўнутры ўлады. Адні гаварылі, што трэба паказаць сілу, паказаць этому народу, хто тут гаспадар, а другія казалі, што, ребята, вы тут можете далёка дайти такімі метадамі, давайте мы ўсё ж таки лепш это адменім. То есть, хутчэй, на мой погляд, вот этыя дзве падзеі, а менавіта рэпрэсіі і скасаванне, яны супярэчаць, это як бы две думкі в одной галаве. Яшчэ можа быць так, што на будучыя маршы рэпрэсіі могуць быць, бо фармальна дэкрэт скасаваны, значыць, тады людзі выходзяць уже з палітычнымі патрабаваннямі, і тады рэпрэсіі могуць быць калі яны будуць тых же памерах, то так. А калі ў меншых, мой прагноз, я не думаю, што вот этот каток рэпрэсій пакаціцца далей. Віталій, у меня пытанне да вас. Вы ў Фейсбуку, як толькі з'явілася рашэнне, што дэкрэт прыпынены, жартам, ці не жартам, напісалі, што цяпер можна чакаць пратэстаў тых, хто заплаціў збор за дармаедства. І сапраўды, гэта ж прынамсі 50 000 чалавек. З іх грошы спагналі, іншым прынамсі пакуль нявыплату даравалі. Крыўдна ж будзе ім, напэўна. Так, ім, напэўна, крыўдна. І я, зрэшце, думаю, што сярод гэтых 470 тысячаў сапраўды ёсць пэўная частка тых, і яны, відаць, самыя першыя пайшлі і заплацілі падатак. Хто разважае так: слухайце, лепш я заплачу гэтыя грошы, і хай дзяржава ад мяне адчэпіцца. То бок яны сапраўды, напэўна, працуюць недзе ў шэрым сектары эканоміцы, і, па-першае, у іх ёсць грошы заплаціць, ёсць згода, што лепш заплаціць, а не звязвацца. Але гэта толькі 12%. Астатняя пераважная большасць, астатнія 88%, яны пратэставалі фактычна альбо маўкліва, альбо гучна вышыўшы на акцыі, альбо проста маўкліва, альбо не плаціўшы, альбо прыходзіўшы да чыноўнікаў і тлумачачы свае жыццёвыя абставіны. То бок, сапраўды, цяпер тыя, хто заплаціў, трошкі адчуваюць сябе ў такім стане, што навошта мы гэта зрабілі. Але, працягнуў думку Юры наконт рэпрэсіяў, я б ужыў такое, ўжо, здаецца, некаторыя публіцысты ўжылі, гібридная тактыка. Гэта тое, што ўлады нема катка, але і няма поўнага дазволу. Будзе такая змешаная кропкавая тактыка, па кімсьці будуць рэпрэсіі, можа быць, па самых актыўных ці па самых новых удзельнікаў, якія ўлады будуць правяраць, ці гатовыя яны сапраўды да палітычнай
палітычнай барацьбы, няма там сэнсу рэпрэсіі супраць загартаваных уже палітычных байцоў, якія 20 гадоў змагаюцца за дэмакратыю. А вось гэтых новых лідараў, пра якіх мы казалі, пра якіх Александр казалі, іх улады, магчыма, захочуць праверыць менавіта на трываласць, наколькі яны гатовыя змагацца за свае правы, за правы іншых людзей. Так што будзе такая тактыка гібридная, дзесьці рэпрэсіі, дзесьці адступлення. Так, Віталій, вы мяркуеце, што могуць з'явіцца сапраўды новыя лідары ў беларускім палітычным, грамадска-актыўным полі пасля гэтых пратэстаў? Больш сказал бы я в рэгіёнах, напэўна. Напэўна, в рэгіёнах менавіта, бо гэта сапраўды назіраецца. У Менску як бы грамадскае поле дастаткова запоўненае, а в некаторых рэгіёнах, да, в некаторых далучыліся ўжо вядомыя палітычныя актывісты, як у Гомелі, там якраз менавіта дэмакратычныя і юрысты, і палітыкі ўсё ўзначалілі. Ну, а вот у Берасці там людзі дастаткова, скажем, новыя для палітыкі з'явіліся. Так што гэты працэс, канешне, будзе. А на гэтым тыдні БТ показала так званы спецыяльны рэпартаж, стужку «Званок сябру», на якой палохала гледачоў, што беларускія пратэсты могуць ператварыцца ў крывавы майдан. Але галоўным пасылам стужкі была спроба дыскрэдытацыі аднаго з лідараў апазіцыі, лідара першага менскага маршу недармаедаў Міколы Статкевіча, былога кандыдата на прэзідэнты, былога палітвязня. Давайте паглядзім фрагмент гэтай стужкі. Что же на самом деле стоит за маршем протеста в Минске? Кто движущая сила? Какова цель? Инициатором этой протестной акции выступил Белорусский национальный конгресс. В качестве такого вождя выступает Николай Статкевич. После провалившейся площади Статкевич выпал из уличной обоймы и с тех пор пытается вернуть себе место во главе колонны. Но делать это все труднее. Колонна все никак не формируется. Даже пятое. У них свои конгрессы, кампании, инициативы, фронты. К тому же отношения Беларуси и Запада постепенно налаживаются. Спрос на хаос резко упал. Денег почти не дают. Ну, нават коли по 20 долларов на билеты, это за 20 долларов просто, да там полштуки ходить, реально. Итак, что получается? Статкевич хочет вернуться из политического забвения и ищет на это деньги. Находит два источника за рубежом. Один по линии европейской Беларуси Санникова, другой в Киеве у криминального бизнесмена Османцева. Накануне акции 17 февраля Статкевич едет в Киев и встречается со своим кошельком. После этого возвращается в Минск, чтобы возглавить марш протеста. А как же люди, которых Статкевич звал на несанкционированный марш? А никак. Их использовали в темную. Людям отвели роль массовки, на фоне которой Статкевич будет повышать свою политическую капитализацию. Александра, на ваш погляд, у якой ступені стваральнікі стужкі дасягнулі сваіх мэтаў? Наколькі яны запалохалі людзей майданам? Наколькі здолелі дыскрэдытаваць Статкевіча і іншых лідараў? Вельмі цяжка сказаць, тому што, конечно, трэба было б найперш пытацца ў людзей. Стужка зробленая ў самых лепшых традыцыях сучаснай расійскай прапаганды. У нас ёсць даследаванні, што вельмі шмат беларусаў глядзяць расійскія СМІ, атрымліваюць адтуль навіны. У мяне пасля прагляду гэтай стужкі з'явілася ўражанне, што вялікая колькасць гэтых беларусаў гэта супрацоўнікі беларускага тэлебачання. Бо, ведаеце, вот такое зрабіць такі другасны прадукт, гэта трэба ўжо моцна падсесці там на нейкія навіновыя праграмы НТВ, Анна ТВ, Russia Today и так далей. Што тычыцца гэтай самой стужкі, у мяне ёсць такія назіранні. Я была сярод гэтых людзей, асвятляла акцыі пратэста не адну. Ні разу не бачыла там супрацоўнікаў беларускага тэлебачання. То бок рэальнай сітуацыі гэтыя журналісты, якія рабілі гэтую стужку, не валодаюць. Яны не размаўлялі з гэтымі людзьмі, і гэта пацвярджае той факт, што пры вырабе гэтай стужкі яны якраз такі карысталіся нашым відэаматэрыялам. Тое, як яны мантажавалі, абразалі і цынічна абсалютна ставіліся да выказванняў людзей, абсалютна скажаючы сэнс, сведчыць пра тое, што гэта нейкі нават, я б сказала, не падыход беларускай журналістыкі. У нас ёсць розныя прэтэнзіі да таго, як беларускія журналісты, можа быць, там горш ці лепш працуюць, але вот так вот цынічна ставіцца да людзей, гэта ўсё ж такі не наш стыль, і нейкія там веянні ў гэтым фільме не самыя прыемныя. Але
Сярод усіх гэтых акцый пратэста я ні разу людзі не былі ні разу агрэсіўнымі. Яны гаварылі гучней, чым звычайна, але толькі для таго, каб іх пачулі, таму што яны не былі пачутыя у сваіх выканкамах, іх раней не чула ўлада. Яны ніколі не былі радыкальна настроеныя, ніколі не было такіх ужо радыкальных заклікаў. Ніколі не было такіх словаў, якія прагучалі па беларускім тэлебачанні, як там граната, выбух, майдан. Вось гэтая карцінка, якую показала беларускае тэлебачанне, у мяне склалася ўражанне, што якраз такі гэтым фільмам навязваюць радыкальны сцэнар для гэтых падзеяў, што гэта хутчэй яны не палохваюць, а наўмысна паказваюць, падказваюць пэўным радыкальным элементам, во што можна ператварыць гэты пратэст. І вот гэтае, я б нават сцвердзіла, што беларускае тэлебачанне гэтым фільмам навязвае беларускім пратэстам радыкальны сцэнар. А да вашай рэплікі, Александра, пра журналістыку, пра беларускую журналістыку я б дадала, што гэтую перадачу ўсё ж нельга назваць прадуктам журналістаў. А сама Александра таксама стала некаторыя моманты трапляла ў фільму, той момант, калі яна задавала пытанне людзям, удзельнікам акцыі, задавала з мікрафонам «Свабоды». І, дарэчы, на нашым сайце свабода.орг вы можете паглядзець кавалкі, якія выразала беларускае тэлебачанне, даўшы толькі такі эдытаваны фрагментик з тых размоваў, якія Александра Дзянько мела з удзельнікамі акцыі ў жывым эфіры радыё «Свабода». Юра, я хотела вас запытацца, ці адбудзецца рост уплыву апазіцыі на тле гэтых пратэсных акцый? Вось выглядае пазіцыя недалёкая ад народу, яна была на ўсіх акциях и спробовала стоять на чале всех этих акций. Так, вы ведаеце, я вот не зусім, можа, згоден з Александрай, якая казала про тое, што, ну, прынамсі, значная частка лідараў вот этих пратэстаў гэта новыя людзі. Я так не лічу. Ну, пачынаючы з Менску. На менскі пратэст, вот першы 17 лютага, людзі прыйшлі на заклік Міколы Статкевіча і Владзіміра Некляева. Это людзі не новыя. Тыя ж гомельскія актывісты, так, яны не палітыкі, можа быць, але гэта грамадскія актывісты, якія шмат гадоў займаюцца, ну, як бы грамадзянскай справай. Это не людзі, якія выйшлі з лесу. Што тычыцца Берасця, вот самых апошніх, ну, так там з 5, здаецца, лідараў, 3 з аб'яднанай грамадзянскай партыі, 1 з еўрапейскай Беларусі, якой вот мы бачылі лідара Андрэя Саннікава, 1 жанчына з маладой Беларусі. То есть это все не люди з неба, не люди з ніадкуль, не чортики з ящика. Якраз это мне было вельмі цікава. І, дарэчы, в этом вельмі вялікае адрозненне ад 2011 года, ад вот этих маўклівых пратэстаў, пра якія прыгадаў Віталь. У дадзеным выпадку это просто класіка паліталогіі, што існыя палітычныя арганізацыі і існыя грамадскія арганізацыі, яны як бы прадстаўляюць народныя пачуцці, прадстаўляюць народны пратэст, і людзі зусім не здарма вызначаюць вот это наши лидеры. И там нават цікава ў Берасці, як бы начальник начальнику. Вот калі кіраўнік гарвыканкама запрасіў людзей на перамовы ў будынак гарвыканкама, то як бы на чале быў старшыня мясцовай арганізацыі АГП. Вот. Так что я бы вот сказал, что вот мне было вельмі цікава в этих протестах менавіта тое, что так, ёсць новыя люди, но их, я бы сказал, не большасць сярод лідараў. А, Віталь, якім будзе рэха пратэстаў з вашего пункту гледжання і рэха прыпынення дэкрэту? Тое, што ўлада пайшла на саступкі, ці будзе гэта ўспрынята грамадствам як дэманстрацыя слабасці ўлады? Я думаю, што б зараз не гаварылі дзяржаўныя прапагандысты, ці самі чыноўнікі, ці нават Александр Лукашенко, все-таки значная частка народа гэта менавіта так і будзе ўспрынята. Паколькі, ну, людзі разумеюць, што ўлада ўжо не настолькі жалезабетонная, што яна гатова ісці да канца ў сваіх нейкіх рашэннях, і гэта часта назіралася менавіта такі падыход. Цяпер яны бачаць, а, што ўлада можа адысці, саступіць, ці часова, ці нават надоўга, і б, што гэтыя саступкі менавіта зробленыя пад уплывам шырокіх пратэстаў, пад уплывам саміх народных масаў. І менавіта так это будзе ўспрынята, і пакуль не будзе вот такіх жорсткіх рэпрэсіяў, то людзі разумеюць, што выйсці можна, што можна не проста выйсці пакрычаць «Жыве Беларусь», а можна чагосьці дабіцца. І гэта, безумоўна, на кожную наступную акцыю, ну, скажем, спрыяе яе
пэўнай масавасці, паколькі не толькі інтарэсы, але і адсутнасць страха. Гэта то важнае, што выводзіць людзей, то, што немагчыма было сапраўды ў тым жа 11-12 годзе, калі страх пасля прысудаў плошчы просто скаваў беларускае грамадства, але памяць у людзей у многіх дастаткова кароткая, зараз этого страху няма падставаў, і карацей вось гэтыя два чыннікі, яны менавіта, мне здаецца, будуць спрыяць на тое, што большасць людзей, прынамсі, не зацятых прыхільнікаў улады, а людзей альбо апазіцыйных, альбо крытычных да ўлады, будзе ўспрымаць гэта як часовую саступку. І зараз, мне здаецца, якраз ідзе такая будзе дыскусія сярод апазіцыі, ці далей наступаць і то, што называецца расхістваць уладу, ці все-таки дзейнічаць больш асцярожна і не нарывацца. Вот я хотела поговорить яшчэ про одну перамогу. На мінулым тыдні скончыўся курапацкі чын, больш двухтыднёвая абарона месца масавых расстрэлаў ад забудовы. Нулявыя гады асвятляла такую самую абарону курапатаў. Таксама спробаў забудовы гэтым разам будаўніцтва атрымалася спыніць. Александра, ці надоўга і ці гэта перамога? Ну так, я лічу, што на дадзены момант гэта безумоўная перамога тых людзей, якія аддана там абаранялі свае ідэі, аддана абаранялі месца памяці, тых людзей, якія там былі забітыя бязвінна. І, канешне, грамадскасць мусіць быць удзячная ім, што гэтае месца, якое мусіць быць мемарыяльным, яно цяпер у бяспецы. Але такой стратэгічнай, палітычнай перамогі дагэтуль няма. І ўсё ж такі мы можам вярнуцца ізноў, як 15 гадоў таму, мы можам сутыкнуцца з чарговай будоўляй. І вот гэтая, ну, як бы нават ужо і трохі паднадоела жыць у курапатах ад будоўлі да будоўлі. Трэба ўсё ж такі, каб грамадскасць і палітычныя лідары звярнулі ўвагу на гэтую праблему больш грунтоўна, склалі праграму і запатрабавалі ад чыноўнікаў, запатрабавалі ад дзяржавы, каб яна ўрэшце прыняла план мемарыялізацыі курапатаў і каб яна ўрэшце пакінула гэтае месца ў спакоі і каб гэта было канчаткова. І цяпер якраз такі момант, калі гэтага можна дасягнуць, таму што пэўнае ёсць ўсё ж такі супольнае меркаванне ў грамадскасці што да гэтага месца. Ну і тое, што яднае курапаты, вот это як лякальная маленькая першая перамога, і цяпер у ацэнках прыпынення дэкрэту Юрась Губаравіч у каментары «Свабодзе» таксама гаварыў, што гэта адна з першых малых перамогаў. Што будзе далей, Свабода будзе адсочваць. А зараз эксклюзіў «Свабоды». Я пагутарыла ў Менску з Курманбекам Бакеевым, былым прэзідэнтам Кіргізстану, які атрымаў прытулак у Беларусі. Прапаную паглядзець фрагмент интервью. Вот я читала интервью Розы Атунбаевой уже после вашего отъезда с Кыргызстана. Она говорила о том, что решение о том, что вы выедете из страны, что вы приедете в Беларусь, правдоподобно принималось руководством Казахстана, России и Америки. И дальше уже обратились к президенту Беларуси с просьбой предоставить вам политическое убежище. Так ли это? Вы знаете, мне кажется, она права в том плане, что когда у нас случился госпереворот, вооруженный государственный переворот в 2010 году, в апреле в Кыргызстане, да, я слышал, ну я сам от Обамы не слышал, но я слышал о том, что он якобы попросил и президента Казахстана, президента России в то время Медведев был, чтобы, ну, подумали о моей безопасности, о безопасности членов моей семьи. Вроде бы такой разговор был. После этого был звонок Александра Григорьевича. Он так еще в шутку, я эту голос его знаю, мне трубку дали, говорит, Лукашенко звонит. Я беру его буквально первые слова. Курманбек, ты еще живой? Я говорю, живой, слава Богу, говорю, Александр Григорьевич. Второй вопрос был у него. А ты комаров не сильно боишься? Я думаю, что он шутит? Мне тут не до шуток. Причем тут комары? И в какой ситуации я нахожусь? Я говорю, да нет, я же долго жил на Волге, говорю, в России, там комаров, слава Богу, тоже. Он потом говорит, а как ты смотришь, если я тебя заберу? Ну, я, в принципе говоря, сразу согласился. Белорусское государство какую сейчас поддержку, помощь вам оказывает? Или вы полностью сами... Нет, зачем? Мы живем, за все услуги платим, как положено. Нам выделен участок земли 15 соток в черте города. А где, в каком районе? Недалеко от Минской-арены. Там уже 5 лет строим дом, ну, я надеюсь... В этом еще не живете? Нет, нет. В этом году, вот, наверное, весной, я думаю,
закончим, переедем. А где живете сейчас? А сейчас в Дроздах живем в резиденции, платим все услуги, как положено, за жилье, за воду, за свет, за коммунальные услуги все. Мы на шее у государства Беларуси не сидим. И за тунеядство тоже не платит, супруга работает. Цалкам інтэрв'ю з другім прэзідэнтам Кыргызстану глядзіце на сайце Свабоды. Лёс Курманбека Бакеева урок многім лідарам. І не ў тым справа, што кожны пратэст абавязкова ператвараецца ў рэвалюцыю ці хваляванні, а ў тым, што народ мае значэнне. Што, як казаў Кастусь Каліноўскі, не народ для ўраду, а ўрад для народу. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Аляксандрай Дэнько і Віталём Цыганковым у Менску і Юрыем Дракахрустам у Празе думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.